Амаль 200 фактаў парушэння ПДР веласіпедыстамі і 7 пешаходамі, якія перасоўваліся на гіраскутарах, электрасамакатах і скейтбордах. У вобласці падвялі вынікі рэспубліканскай акцыі «Рух па правілах». Нагадаем, прафілактычнае мерапрыемства ў краіне праходзіла з 19 па 26 сакавіка і мела на мэце папярэджанне дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам уладальнікаў двухколавых транспартных сродкаў і пешаходаў на сродках персанальнай мабільнасці. Сотрудники ГАИ усиливали контроль за передвижением велосипедистов и лиц, передвигающихся на средствах персональной мобильности. Также осуществлялись дежурства вблизи пешеходных переходов и в местах массового пребывания велосипедистов и лиц, передвигающихся на средствах персональной мобильности. Нагадаем, у 2022 годзе у Беларусі уступілі ў сілу змены ў ПДР. Так з'явіўся новы тэрмін «сродак персанальнай мабільнасці». Гэта канструкцыя альбо прыстасаванне, якое не з'яўляецца транспартным сродкам. У гэтым спісе гіраскутар, электрасамакат, скейтборд і іншыя. Сёння тэма мабільных пешаходаў вельмі актуальная як для дарослых, так і дзяцей. Такі від транспарту можа быць вельмі небяспечным. У першую чаргу з-за хуткасці, але ў той жа час абмежаванай манеўранасці. Так, за мінулы год на дарогах вобласці адбылося 4 ДТЗ з удзелам кіроўцаў мабільных сродкаў перасоўвання і 30 з удзелам веласіпедыстаў.